Гэта Вітан- зноў мы! Вітанкі, шановныя! Мы вярнуліся. Вы не чакалі, а мы вярнуліся. Моя мама чакала. Так? Так. Ну ладно, мае сябры насамрэч таксама чакалі. Мае ўжо пішуць мне: калі ўжо новы выпуск? Я кажу, калісьці будзе. Моя матуля таксама. Калі ўжо? Я чакаю. Вось мы Мы вярнуліся. таксама чакалі і дачакаліся. Ей! Прайшоў год. Амаль год. Ну, можа, калі выйдзе гэты выпуск, то можа ўжо і 2 пройдзе. З нашым тэмпам монтажу. Ну, мы вам казалі, падтрымлівайце нас. Ну, вы не падтрымалі. Ну ладно, насамрэч, з беларускамоўным кантэнтам не трэба разлічваць на залатыя горы, таму дзякую вам за тое, што было. Вось. Калі вы нас забылі, то мы падкаст «Суды-перасуды». І гэта Сандра. А гэта Наста. Хей-йоу! А здымаем мы вам сёння не ў маёй кватэры, а у афігенскім варшаўскім кафэ, кавярні, клуба кавярні «Мішэль», якая знаходзіцца на варшаўскай празе. І мы вас сардэчна сюды запрашаем. Гэтую кавярню таксама вядуць беларусы. Так, працуюць тут беларусы, так што заходзьце, падтрымлівайце. Тут вельмі класна, файна і утульна, як вы бачыце. Так, Гроховска, 282. Запрашаем. Так. Ну ўсё. Прадставіліся, ці не выбачыліся за тое, што мы зніклі. Прабачце за тое, што мы зніклі. Мне не шкада. Такое жыццё, такія абставіны. Мне крыху шкада, таму што я ўвесь час хацела, але абставіны былі розныя. Чаму мы так і не маглі як бы вярнуцца то да здымак, то да монтажа выпуска, які я яшчэ змантую і вылажу. Да, ён ляжыць ужо таксама амаль год запісаны просто. Просто капкат вельмі падаражэў. Таму падтрымлівайце нас, каб у нас былі грошы над аплікацыяй для монтажу. Дакладна. Вось. І потым я вось нядаўна толькі нарэшце зрабіла грошы лішнюю, без з'явіліся, каб плаціць капкат, так што юху, мы зноў тут, у нас ёсць як адмантаваць відосы. Так што мы тут. І спадзяёмся, што застанемся з вамі яшчэ надоўга. Спадзяёмся на вашу падтрымку, таму што без яе як бы нічога існаваць не будзе. Так. І падтрымкі ад мамы і сяброў недастаткова. Але Недастаткова. мы яе вельмі цануем і так. Так, гэта вельмі каштоўна, але гэта, на жаль, недастаткова. І таксама за тое, што вы нас не падтрымлівалі. Сёння з намі, на жаль, няма нашай суперзоркі Жужы. Вось. Мы пастараемся, каб яна была ў наступных выпусках, але зноў ж такі мы нічога не абяцаем. Таму што з абяцанкамі-цацанкамі гуляцца не варта. А то зараз мы вам тут панаабяцаем цудоўнае жыццё, а потым што? А потым ўсё. Жужа сказала, падтрымкі было недастаткова, я застаюся дома спаць, не хачу нікуды ехаць. Ну што ж, на гэты раз мы дамовіліся, што мы возьмем па 2 гісторыі, а не па 3, таму што 3 было занадта доўга. Вось, у мяне гісторыі, ну, такой нармальнай, як бы, даўжыні. Ну, у мяне таксама. Ну, Так, мы вырашылі спрабаваць крыху змяніць фармат, таму што апошні выпуск, які выйшаў, быў амаль на 2 гадзіны, і, магчыма, гэта крыху задоўга. Вось. Той выпуск, які я не змантавала, які насамрэч апошні. Я, честна кажучы, нават не помню, наколькі ён часу, але таксама даволі доўгі. Мы доўга фільмавалі, там мінімум 2 гадзіны, але там і шмат выразаць. Вось, так што так, мы вырашылі спрабаваць расказваць па 2 гісторыі, паглядзім, як вам зойдзе гэта. І, ну, калі вы раптам зразумееце, што вам замала, то напішыце ў каментах, што, замала гісторый, давайце больш. Хачу глядзець вашыя відосы па 6 гадзін. Мы падумаем. Damn, girl. Дзякуем. Мы столькі не вытрымаем тут трындзець, ты што? Не, я кажу за сябе. Ну, добра. Ну што, на цуефа? Хто першы? Ну, ладно. Давай. Ты першы? Так. Окей. Добра. Я вам такія гісторыі прынесла...
Я спадзяюся, тому што ў мяне самі гісторыі яны такія, ну, тыпу, прыкольныя, але больш на тое, каб паразмаўляць пра саму праблематыку. А калі ў цябе прям трэшовыя гісторыі, то давай, Я прямо ва ўсе вушы. постаралася. Я ва ўсе вушы. Ну, я на працы іх шукала, так што А. мне як бы паралельна трэба было працаваць. Не судзіце строга. Ну что, Юля, погнали. не звальняй мяне, пліз. Я жанчына 21 года, і мой хлопец, назову яго Райан, хлопец 21 года. О, пачакай, а у цябе ёсць те самае загаловак? Ці ты не захоўваеш іх? Не. Блін, ну ладно. Сорі, кат. Былі разам на студэнцкай імпрэзе 2 дні таму. Для кантэксту мы з Райанам сустракаліся 2 месяцы, і на вечарыне было каля 100 чалавек. Я весела бавіла час, піла і тусавалася з сябрамі, але крыху перабрала і адчула галавакружэнне. Мгм. Я папрасіла Райана пасядзець са мной на канапе, пакуль я пап'ю вады, і ён пагадзіўся. Пакуль мы сядзелі, да нас падышоў найлепшы сябар Райана, назову яго Джейк. І Я пачаў ведаю, куды размаўляць гэта з Райанам. коціцца ці не. Але я ведаю, таму мне вельмі цяжка стрымліваць смех. Окей. Я не памятаю, як мы дайшлі да гэтай тэмы, але Джейк наважыў Райана адсмактаць яму член. Яны А? Это ўсё та ж гісторыя? Так. Які жах. Яны абодва смяяліся і глядзелі на мяне, чакаючы рэакцыі. Мне ўсё яшчэ было блага, і я падумала, што яны проста дурэюць, таму проста сидзела і слухала. А, ну Потым это тыя самыя сябры, якія ведаеце мужчынскі секс, але ніякого гомасексуалізму. Так. Потым Райан сказаў: «Ну добра, зраблю». Джейк расшпіліў штаны, і Райан пачаў рабіць яму мінет. Ебать, сказка. Да ты шо, ебать. Я ебанулся. Фу. Гэта доўжылася Окей. ўсяго некалькі секунд. Яны абодва пасмяяліся, далі адзін аднаму 5. Пасля чаго Джейк зашпіліў штаны і сышоў. Я была настолькі ашаломлена і дэзарыентавана ў той момант, што нічога не сказала і нічога не зрабіла. Неўзабаве пасля гэтага мы пайшлі дадому і адразу леглі спаць. Учора я прачнулася, узгадала, што адбылося, і спытала ў Райана, чаму ён так зрабіў. Ён сказаў, што проста хлопцы, яны такія, робяць дурныя заданні на вечарынках. Да, boys will be boys. Я сказала, што для мяне гэта адчувалася як зрада ў пэўным сэнсе. І ён адказаў, што я перабольшваю, бо гэта быў усяго толькі жарт. Ён выглядаў раздражнёным і спыніў размову. Цяпер я дома і не ведаю, што адчуваць. Я нават не злая, я проста вельмі разгублена і не разумею, як гэта ўспрымаць. Я яшчэ не расказала пра гэта сябрам, бо мне неяк сорамна. Буду ўдзячная за любую параду, бо я сапраўды не ўпэўненая, што рабіць. Абнаўленне, гэта ўжо было так пасля ўсяго. Я рассталася з Райаном. Ён моцна раздражняўся і настойваў на тым, што ён проста весёлы хлопец, які так дурэе з сябрамі. Я не хацела шмат спрачацца і проста настаяла, што нашым адносінам канец. Можна я адразу скажу, што denial is a river in Egypt. Your boyfriend is gay. Гэта ў іх забава, конечно, цікавая. Я просто уяўляю, як я з сяброўкамі тыпу тусуюся, ведаеш, і мы такія просто ў рандомны момант такія распранаюся. Ну зараз мы пару секунд тут зробім кое-што. І вернемся до звычайных справ. А ты думаеш, чаму дзяўчыны заўсёды разам ходзяць у туалет і так доўга там праводзяць час? Here we go, lesbians. Here we go, lesbians. Come on. Я калі чытала гэту гісторыю, я просто з кожным новым сказам у мяне вочы просто вось такі. У мяне таксама. Я просто не веру, што такое, ну тыпу, што такое можа здарыцца ў рэальным жыцці. Я разумею, як бы, калі хлопцы там гэтыя, як яны называюцца, господі, латэнтныя геі, і яны скрываюць сваю арыентацыю, таму яны ў стасунках з дзяўчатамі, але яны тыпу хаваюцца і займаюцца там сексам з іншымі хлопцамі. Ну так. Адкрыта проста смактаў свайму сябру і такі, я весёлы хлопец. Але там было написано, що це тривало пару секунд. Типу, ён просто, типу...
Ну, Ён, напэўна, нават не стаячы нават. Што гэта была за карціна такая? Як сабакі вылізваюць сваіх штанюкоў. О май гад! Это стало нашмат горш. Стала нашмат горш і... А з ну, іншага боку, паглядзі, якое сяброўства блізкае. Да, это вось той выпадак, калі кажуць, типу, and they were roommates, ведаеш? Oh my god, they were roommates. Ну, я не ведаю, хто тут нават эсхол у гэтай сітуацыі, таму што мы, здаецца, дамовіліся называць гаўнюкамі, так? Мгм. Гаўнюкі, так. Ну, тут няма гаўнюкоў сітуацыі, тут проста ёсць чэл, які, ну, відавочна любіць смактаць. І ў гэтым няма ніякой праблемы. Проста, ну, чаму б сабе ў гэтым Мне вельмі не падабаецца тое, прызнацца ў што гэта ён сабе? яму настолькі камфортна, вось, ведаеш. Гэта, насамрэч, гэта тое, да чаго я б хацела, каб дайшлі як грамадства і супольнасць, у тым сэнсе, што ну, вось, ён не бачыць у тым, каб смактаць член, чагосьці дрэннага. Гэта і не дрэнна. Ну, бо гэта не дрэнна, так. Ну, Так, это не ён не дрэнна. хаваецца нічога, ён такі, мы проста сябры так робяць, хлопцы так робяць, блін, алло, я весёлы хлопец. І не хаваецца, і Вось класна. напішыце чэсна ў каментарах. Колькім сябрам Вы смакталі вы член. смакталі? Ну, не абавязкова член, неважна, якія ў іх органы, ці неважна што, колькім Пальцы. сябрам, так, колькім сябрам вы смакталі ў сваім жыцці. І наколькі гэта было, тыпу, ха-ха-ха, мы проста сябры. Давайте будзем шчырымі. Я вашу матэматыку. Як ты падлічваеш? Не, ну, такой сітуацыі я не была, але проста сяброўскі секс, то так быў. Шо? Ну ладно. Не, ну тыпу, окей, калі гэта ўжо паўнавартасны, ведаеш, секс, што вы да гэтага ўжо неяк прыйшлі, тыпу, гэта ўжо неяк адбылося, окей. Але тое, што Ну, тыпу, гэта быў, вось... тыпу, гэта канкрэтна, тыпу, гэта быў нейкі акт, які, як бы, ну, карацей, мы гэта не называлі, тыпу, прыколамі Ну вось, сяброўскімі. гэта тыпу не сяброўскі Ага, прыкол. пранк. Ну, што? У чым пранк? У чым пранк? Дзе смяяцца? Ну, У тыпу, чым я прыкол? разумею, што мы тут сядзім ржом ужо 10 хвілін, але, ну, тыпу, гэта не жарт, гэта канкрэтныя, ну, тыпу, не падзея, а як гэта сказаць? Ну, тыпу, акцыя нейкая ў гэтым накірунку. Карацей, што я магу сказаць пра дзяўчыну? Добра, што яна з ім рассталася, таму што яна там відавочна лішняя. Так што няхай яна сабе знойдзе кагосьці лепшага, і ён таксама няхай знойдзе сабе кагосьці, каму ён будзе вось як бы з задавальненнем. Хлопцы, калі вам смактаць. хочацца смактаць член, не ўступайце стасункі з дзяўчатамі, у якіх члена няма. Проста. Всё. Ну, сапраўды, тыпу, няўжо чэлесаў так мала навокал? Ну, тыпу... Зашмат. Іх зашмат, здацідаванне зашмат нават. Ёсць чаго выбіраць. Ну так, ну залежыць ад таго, ў якіх колах ты крудзішся, так што, ну, яны сапраўды, яны... Што? Там не кола было, там штурвала. Штурвала, так, але это было добра. Ну, карацей, ну просто знайдзіце сабе, прызнайцеся сабе ў гэтым і шукайце сабе адпаведнага партнёра ці партнёрку. Дзяўчын таксама стасуецца. Так. Калі вам не падабаецца смактаць члены, не смакчыце. Это так просто. Это так просто. Не рабіце таго, чаго вам насамрэч не хочацца. And it's okay. Уся мараль, ну як бы... Дакладна.
Такая. Я не ведаю. Что яшчэ можна сказаць пра гэтую гісторыю? Ну, я просто ў шаках. Теория. Я кажу, я кожен раз, коли я її перечитувала, я сміялася. Я Я її читала разумею. по-англійську, потім, коли ось я її перекладала, потім, коли я трошки редактувала текст, кожен раз я читала і така, блядь, ну як? Ну просто як таке можна додуматися? Ну, Я просто неяк веселый можна. хлопець. Неяк можна. Яшчэ і вечарына на 100 людзей. Ну, это всякие вось это America, fuck Мгм. yeah, вось гэтыя штукі. Ось, так што, ну, я Я не так само ведаю. була на таких тусовках у Можа, іх так Беларусі, прынята, дарэчы. Ну, мы ж не ведаем. але, на щастя, ні один мой хлопець так не робив со мною. Слава Богу, тебе гэта амінула. Так. Ну, я думаю, что я была б больш не раздратавана, я б смеялася просто, я б здохла там со смеху, хутчэй за ўсё. Ну, не ведаю. Ну, это ўсё роўна адчуваецца, напэўна, як здрада, Не, ну сапраўды. так, Ну, типу, але я б просто смеялася ад абсурднасці. ну, Ведаеш? так. Таго, як гэта ўвогуле выглядае, што типу, вось твоя дзяўчына ледзь просто жывая валяецца, і ты такі, Боже, я яшчэ і забыла той момант, што она п'яная была, ё-май! Стало яшчэ горш. Так, добра, што яна просто ведае, што ты лежала там, піла вадзічку, а не блівала ў гэты момант. Прыкінь, твоя дзяўчына блюе Ну. побач з табой, а ты такі, член. О май гад. Кошмар. Не, ну это моцна. Гэта Я б моцна. сказала, потэнжна. Гэта, напэўна, здрада, але гэта такая здрада, пра якую я б расказала абсалютна ўсім сваім сябрам, і мне Мгм. не было б сорамна ні на секунду просто. Я б расказвала, я б пайшла б з гэтай гісторыяй на шоу. Ты прыйшла? Ну так, гэта не моя гісторыя, але я прыйшла. Я б усюды расказвала. Типу, ведаеце, бо зазвычай Ну людзі, так. калі ім здраджваюць, то яны стараюцца пра гэта Ну не кажуць. так. Типу, ну, здрада гэта заўсёды балюча. Ну Пра так. гэту зраду я б расказвала ўсім. Я такі, тебе калі-небудзь здраджвалі, я б такая, ты нават не ўяўляеш сабе як. Ну реально, ты б з гэтым на стендап пайшла. Ой, да. Ну, я не ведаю, калі шчыра. Напэўна, ну я б таксама расказвала ўсім сябрам дакладна. Усяму свету можа наўрад ці, але ну это ўсё роўна, это абалдзець просто як смешна. Так, а я яшчэ такая сучара, што я б расказвала з імёнамі. Ну ось як там Райан і хтосьці яшчэ. Ну там выдуманыя, а я б не, Ну так. придумала. Я б яшчэ і фоткі показывала, вось ён! Да, ты б сказала. Йому! Ты б сказала, так, стрижак. Ой, Андрей, пробачся. Ой, да, ніякого хейта, да. Ну як? Пэўная частка ёсць, конечно, але Мем смешная ситуация страшная. мем смешна, ситуація страшная. Так, ось Так. менавіта так. Ну что, Ой, боже мой. рассказывай про Так, давайте цяпер свою историю. Гісторыя нумар 2. Значыць, я жанчына 31, маю мужа, якому 36. Мы ў шлюбе 6 месяцаў, разом ужо 5 год. У нас бывалі рознагалоссі, але гэтая сітуацыя мяне асабліва зачапіла. Я медыцынскі тэхнік, працую зменамі па 10 гадзін. Ужо як бы. Ніхера сабе. Муж турэбны ахоўнік. Мгм. Ну, гэта не беларускія рэаліі, так што можа там усё не так ужо і дрэнна. До рэчы, тут зусім не зразумела, якая гэта краіна, можа это будзем спадзявацца, што это Швецыя Окей. ці Нарвегія. Там, дзе з турмамі ўсё добра. Вось. Муж Лепш, чым з кватэрамі ў Польшчы. шмат дзе лепш, чым з кватэрамі ў Польшчы. Значыць так, муж турэмны ахоўнік і зарабляе значна больш за мяне. Гэта важна. У яго ёсць дуплекс. Я загугліла, што такое дуплекс. Гэта дом, звычайна двухпавярховы, у якім як бы дзве асобныя кватэры. Мгм. Вось. Типу, яны жывуць адной, і тут напісана, што доход ад другой кватэры фактычна цалкам пакрывае іпатэку. Мгм. Дарэчы, выгадна. Ён аплачвае камуналку, машына ў яго ўжо выплачаная, ну, я так разумею, таксама было ў крэдыт.
Я плачу за ежу, інтэрнэт, і ён уключаны ў мой сямейны тарыф мабільнай сувязі. Я не магу шмат укладваць у агульныя выдаткі, але выплачваю свае крэдыты, машыну, плюс свае рахункі, і ў канцы месяца у мяне амаль нічога не застаецца. Але я стараюся кампенсаваць гэта дома. Напрыклад, амаль уся хатняя праца на мне. Пранне, прыбіранне, гатаванне, падрыхтоўка ежы на некалькі дзён для нас абодвух і нават дагляд за 3 сабакамі пароды каны-корса. Я таксама загугліла, хто такія каны-корса. Гэта даволі такія вялікія сабакі, як ведаеш, а-ля бульдогі, здаецца, карацей, падобныя на ротвейлера ў чымсьці. Щось сярэдняе між ротвейлерам і бульдогам, щось такое. Але яны такія, вялікія. А, у мяне хіба навіть такі сабака ёсць. Ну ось. А цяпер, уласна, да таго, што адбылося. Пасля вячэры я раскладала рэшткі ежы і прыгатавала яму сняданак, каб ён мог разагрэць яго на наступны дзень. І тут ён папрасіў зрабіць яшчэ, бо яго маці павінна была прыйсці да яго ў госці. Мне гэта падалося дзіўным, бо яна ж не бесдапаможная і ведае, як карыстацца кухняй, але добра, я прыгатавала больш. Потым ён пачаў расказваць, як у яго будзе выглядаць заўтрашні дзень. Узгадаў нешта пра нашага мясцовага механіка і што яму трэба будзе завесці машыну да яго. Я сказала, што бачыла таго механіка на мінулых выходных, бо ў мяне спусціла кола. Ён быў такі ветлівы, што не ўзяў з мяне грошай. І тут мужа панесла. Здагадайся, чаму? Я здагадваюся. Не здагадваешся. Я праз механіка, просто што грошай не знаю. Ну, а што канкрэтна ты падрэннага ў гэтай сітуацыі? Ну, пазайздросціў стопудова. У сэнсе пазайздросціў, у сэнсе не пазайздросціў, а пачуўся здраджаны. Так, мне здаецца. Ну, паглядзім. І тут мужа панесла. Чаму я не сказала пра гэта раней і навошта гавару толькі цяпер? Я нагадала яму, што сама нядаўна вазіла машыну на тэхагляд, бо індыкатар гарэў ужо некалькі месяцаў, і тады ён нічога пра гэта не казаў. Ён адказаў, што гэта іншае, бо я павінна сама сачыць за сваёй машынай, абслугоўваць яе, запраўляць, і маўляў, што я чакаю princess treatment. Ну, то бок, стаўленне як да прынцэсы. Типу, далей я буду ў тэксце это называць princess treatment, таму што, проста так прасцей. Сказаў, каб я перастала глядзець відэа пра жанчын, якія чакаюць такіх рэчаў, і што я звар'яцела, калі думаю, што ён павінен гэта рабіць. Пра гэтага ні слова не было, яна літаральна ўсё робіць па хаце. Я нагадала яму, што ніколі не казала такога, што чакае такога стаўлення. Але калі для яго гэта princess treatment, то тады ён, які кожны дзень вяртаецца дадому, вяртаецца ў чысты дом, з чыстай бялізнай, бярэ з сабой на працу хатнюю ежу на ўвесь тыдзень і не робіць нічога, акрамя глядзець спорт па тэлевізары, гэта таксама princess treatment. Ти щось роби! Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе. Я таксама згадала, што ён нават не даглядае сваіх сабак. Я іх гадую і выгульваю кожны дзень. Ён плаціць суседу за дагляд за дваром і не дапамагае ні з чым па хаце. Мінімум, што ён мог бы зрабіць, гэта сачыць, каб моя машына была своечасова абслугоўваная і з поўным бакам паліва перад маім працоўным тыднем. Цяпер я разважаю, ці буду я гаўнючкай, калі перастану рабіць усё тое, што я раблю да нашага дома, каб ён зразумеў, што гэта не princess treatment, а элементарны мінімум. Моя улюбёная тэма. Princess treatment ці bare minimum. Bare minimum, сапраўды, таму што там нават у каментарах адзначылі, я потым пачытала трошкі каментары, нават у каментарах адзначылі, што это абсалютна нераўнасільныя стасункі, то бок яны не ў партнёрстве нібыта, таму што ён мае нібыта свой дом, ён мае там сваё ўсё, пры гэтым мае таксама яго сабак, пры тым, што яна іх усіх даглядае, і яна сочыць за ўсім гэтым, а ён нават за падворкам не сочыць, ён плаціць суседу, каб той яго там, я не ведаю, касіў газон ці нешта такое. І пры гэтым чэлік кажа такі: ой, божа, хочаш princess treatment? Так. Па-першае, так.
хочу. По-другое, ну, типу, ты не даносіш нават бэр мінімум, ну, то бок скардзіцца на тое, што яна ўжо нейкая там абарзеўшая і ўжо просіць нейкі прынцэс трітмент, ну, это настолькі адарвана ад рэчаіснасці, што это проста немагчыма. Просто як у яго гэта ў галаве? Ну, ладно, я разумею, як у яго ў галаве ўкладаецца Мгм. гэта, тыпу, патрыярхат, мы ўсе ведаем. Мгм. Але, ну, Мог бы плаціць сваёй жанчыне таксама за ўсю працу, што яна робіць па хаце. Таксама, як ён плаціць свайму суседу за гэта, за вось падворак. дарэчы, Гэта было б вельмі гэта абалдзенная ідэя. справядліва. Ну, тым больш, Калі ўжо на што тое пайшло. так, А яна можа плаціць яму гэты чынш за хату. Калі ўжо на то пайшло, я думаю, што яна б сябе нашмат лепей пачувала, калі б яна проста плаціла чынш за хату, тыпу частку нейкую, ну і так, рабіла ўсё толькі для сябе, ну так. і яшчэ атрымлівала зарплату. Не, ну, калі яны будзе ўсё рабіць толькі для сябе, то за што ён будзе ёй плаціць? Не, ну для сябе, а для яго тут за грошы, А, калі ўжо на тое пайшло. гэта Ну, правильно. калі ўжо такая ідзе размова, пра прынцэс трітмент і гэтак далей, Ну то так. Ну, просто для мяне сапраўды вось мяне насамрэч шчыра заўсёды здзіўляе, калі вось ёсць такі як бы жыццялад у Мгм. людзей, што сапраўды жонка, ну, жанчына, неважна ў якім статусе, яна ўвесь час робіць усё па хаце, а мужык проста тыпу сядзіць такі, мне лапкі. Ну, тыпу, просто я вырасла ў такой сям'і, у такім доме, дзе ў нас ніколі не было такога, што ў нас хтосьці там можа тыпу сядзець і нічым не займацца, а хтосьці працуе. Мгм. У нас тыпу заўсёды ты сядзіш вольны, ты можаш Мгм. дапамагчы, калі трэба. Ну, тыпу, Так. адпачынак таксама это важна, тыпу, і ўсё такое, але, ну, мы ўсё як бы робім, ну, Лінейнасей кагалам. просто так, як бы. Ну, кагалам, тыпу, ўсё робім, то бок усе прыбіраюць, усе гатуюць, усе там, я не ведаю, чысцяць машыну, ездзяць на машыне, Мгм. і, ну, тыпу, ўсё дзеліцца пароўну, наколькі это магчыма. Ну, тыпу, так, можа, за ежу больш усё ж такі адказваюць жанчыны, але мужчыны, напрыклад, заўсёды потым кухню прыбіраюць. Мгм. Вось. Ну, то бок нейкі падзел заўсёды прысутнічае. І таму, калі я чую вось, тыпу, такія гісторыі, калі рэальна ўсё на аднаго чалавека проста ляжыць, кладзецца, то гэта, ну, это гучыць проста як пекла нейкае. Тыпу, я разумею, што некаторыя выраслі ў такім атачэнні, ім Мгм. это здаецца нармальным, але для мяне гэта, ну, рэальна проста, тыпу, Ну, я ведаю такія сем'і, дзе тыпу і ну, як бы жанчынам камфортна, напрыклад, займацца ўсім па хаце і рабіць як бы ўсё, але мгм, пры гэтым як бы мужчыны там зарабляюць дахера грошай, мгм, яны кажуць прывайд. м, Вось, і мгм, вядуць як бы гэтую сям'ю поўнасцю фінансава, і жанчыне ўвогуле ні пра што не трэба думаць, і ён і мгм, ёй на картку скідае грошы. Ну, як бы карацей, яна проста вось тыпу займаецца ўсім па хаце, пры гэтым мае свае грошы і мгм. як бы мае час таксама і на сябе, і ўсё такое, як бы мужик запярдала. Ну окей, калі ім так камфортна, хай будзе. Ну так. Вось, але ж большасць хочуць сабе такога стаўлення і не даюць нічога ўзамен. Ну вось. Вось у гэтым прыкол. Таму што, ну окей, ён тыпу ахоўнік у турме, Мгм. ён можа зарабляе так больш, чым медпрацаўнік ці працаўніца ў гэтым выпадку. Але, ну, тыпу, я не думаю, што там лік ідзе на тыпу кратнасць Мгм. заробку. Ну, тыпу, дай бог ён зарабляе, Нават калі так, яна ж не адчувае гэтых грошай у іхняй сям'і, яна таксама ну ходзіць тым працаваць, больш. яна таксама ну тыпу забярдаляе па хаце ўсё такое, Ну так. як бы ну я лічу, што калі у цябе ёсць дахера грошай, ты можаш, калі ты кахаеш сваю жанчыну, то ты можаш наняць нейкую дапамогу па хаце Ну той же, так, напрыклад. як Вось. варыянт. Ну там я так з тону гэтага тэкста агулам адчула, щоб ні пра якое каханне там не ідзецца. Ну Ну, гэта то так, бок гэта відавочна. там проста дай бог, калі ёсць хоць нейкая базавая павага. Няма. Ну, то бок там сапраўды проста жанчына як даглядальніца дому. Ну, проста як гэта называецца? Пакаёўка. Мгм.
Ну, фактично так. За житло тільки, без зарплати. Ну так. При тым, што яна таксама аплачвае рахункі. Так. А калі б яна пайшла працаваць пакаёўкай, то яна у яе было б і жытло, дах над галовой, і яна б яшчэ зарплату за тое ж самае атрымлівала. Ну, Гэтыя стасункі гаўно. все, вы там жанаты, Які б прафіт, блін, ну серйозно, просто ну рэальна ніякога. Тыпу, пра эмацыйны нейкі прафіт там таксама, ну, тыпу, здаецца, нічога не было, таму што з яе жа словаў ён прыходзіць дадому і максімум, тыпу, глядзіць спорт на тэлевізары. Ну, дзякуй, дура. Ну, а ў чым рэальна, а навошта ён ёй? Ну, акрамя таго, што яна жыве вось у гэтым доме. Ну, тыпу, это літаральна выглядае проста як больш суседскія зносіны. Прычым, ну, калі суседскія, то даволі аб'юзіўныя, але, ну, тыпу, у тым сэнсе, што чалавек, ну, не вельмі блізкі, ведаеш, што ты проста, тыпу... На эмацыйным узроўні ты маеш. Ну, так, ну, сужыцель вось такі. Ну, так. Ну, навошта? Навошта? Divorce, baby, divorce. Кіс моя. Дивоз, бейб, дивоз, рэальна. Вось паўгады вы там пажылі, адчулі вось гэты смак, вось такі. Вось такі смак адчулі, гаўна трошачкі. Ну і ўсё. Я таму заўсёды кажу, што трэба пажыць перад тым, як вы пабярэцеся шлюбам, тому Ну, это што адназначна. проста хадзіць на спатканні, гэта вельмі розніца ад таго, што вас чакае. Бытавуха. Так. Бытавуха рэальна Зусім зжырае зусім. людзей проста. Так што трэба абавязкова пажыць, прынамсі, я б сказала, паўгады разам. Перад тым, як брацца шлюбам, таму што, ну, інакш вы сапраўды проста не зразумееце, ува што вы ўпісваецеся. Ну, павінна быць, шлюб это павінна быць усё ж такі інфармаваным рашэннем. Не тое, што вы там, тыпу, проста сустрэліся і праз 5 дзён такія, каханне майго жыцця. Ну, тыпу, на здароўе, але навошта? Это ж, тыпу, вам жа самім будзе горш. Ладно. Цікава, вельмі цікавая сітуацыя. Вельмі люблю слухаць гэтыя гісторыі. Не ведаю, чаму. Пра няшчасных жанчын? Не. Пра тое, як мужыкі паводзяцца як гаўнюкі. Ну што? Наступная гісторыя. Нумар 3. Так. Мая гісторыя зноў будзе павесялей. Ну так. Можа, павесялей для жанчын. Ой, І давай. не надта весёла для мужчын. Нічого страшного. Я і мой хлопец, нам абодвум па 37 гадоў. Сустракаемся ўжо крыху больш за 3 гады. Да гэтага я была адна 8 гадоў. У цэлым гэта былі здаровыя адносіны. Мы абодва самастойныя. У кожнага свая праца, жыллё і гэтак далей. Мне сапраўды падабаецца праводзіць з ім час, і ў мяне няма асаблівых нараканняў. Аднак, каля 6 месяцаў таму мяне моцна здзівіла тое, што ён сказаў, што хоча адкрыць стасункі, маючы на ўвазе хадзіць на спатканні і спаць з іншымі жанчынамі. Я ўжо ведаю. Я ўжо ведаю, пра што гэтая гісторыя. Я ніколі не была ў такім фармаце стасункаў, таму, натуральна, у мяне было шмат пытанняў. Ён сказаў, што я таксама магу хадзіць на спатканні і спаць з іншымі мужчынамі. Шчыра кажучы, спачатку я ставілася да гэтага скептычна, але пасля таго, як я пачытала пра гэта і дала сабе час падумаць, я пагадзілася. Ён запэўніў мяне, што калі ў любы момант мне стане некамфортна, мы зможам спыніцца і зноў закрыць адносіны. Адным з правілаў было тое, што мы не абмяркоўваем паміж сабой, што менавіта робім і з кім ходзім на спатканні і гэтак далей. Я зарэгістравалася ў аплікацыі для знаёмстваў, і ўжо праз некалькі дзён у мяне было больш за 500 лайкаў. І з таго часу гэта трымаецца прыкладна на тым жа ўзроўні. Таму я пачала мэчыцца з людзьмі, перапісвацца і дамаўляцца пра спатканні. У сярэднім я хаджу на 1-2 спатканні на месяц. Таксама ёсць некалькі людзей у падобных адкрытых адносінах, з якімі я рэгулярна сустракаюся і сплю. Мне падабаецца, што ўсё гэта без абавязкаў. Таму, нягледзячы на першапачатковы скептыцызм, мне сапраўды пачала падабацца адкрытая форма адносінаў. Як мы і дамовіліся раней, я нічога з гэтага свайму хлопцу не расказвала. Недавно я была ў яго дома, і мой тэлефон ляжаў на кухоннай стальніцы. Ён убачыў апавяшчэнне і потым узяў мой тэлефон і пачаў чытаць паведамленні. У тым ліку залез у аплікацыю для знаёмстваў і ўсё астатняе.
Сказаць, што ён быў злы, не сказаць нічога. Высветлілася, што ён прапанаваў адкрыць адносіны дзеля таго, каб запрасіць на спатканне маладзейшую калегу з Ну, працы. вядома ж. Але яна ўспрыняла яго ідэю спаткання проста як працоўны абед. Потым ён адкрыта сказаў мне, што хацеў бы праверыць, ці можа ў яго з ёй нешта атрымацца, каб у выніку кінуць мяне дзеля яе. Аднак яна яго не захацела. І, здаецца, ніхто іншы таксама. За апошнія 6 месяцаў у яго было некалькі няўдалых спатканняў, але ніякіх дадатковых сексуальных партнёрак. Мне нават неяк сорамна за яго. Ён запатрабаваў Реально, Шелік лох оказаўся. неадкладна зноў закрыць адносіны, а я сказала, што, магчыма, нам варта проста скончыць усё або хаця б узяць паўзу. Ён раззлаваўся, пачаў абзываць мяне, але гэта ж ён сам хацеў такого фармату, так у чым Ну. праблема? Я сышла і па дарозе дадому разважала, ці не разарваць стасункі канчаткова. Ён цяпер абрывае мне тэлефон, а я нават не ведаю, што адказаць. Он мне начинает раздражать. Ходит за мной, ходит. Китя моя, ну давай, ну давай. Я скажу, што гэта не адзіная такая гісторыя. Я якую ведаю, я іх чытала. даволі шмат Такія чула, гісторыі дарэчы. проста безліч, дзе хлопцы Так. хацелі адкрыць стасункі, каб пераспаць з нейкай адной дзяўчынай. Тая Мгм. дзяўчына казала, ці нахер? Реально. Так, а іхнія дзяўчаты ў гэты момант проста такія жывем сваё найлепшае жыццё, блин. Girls just wanna have fun. Проста весёлая дзяўчына. Просто весёлая дзяўчына. Ніякой здрады. Я калісьці прачытала у інтэрнэце, нейкая жанчына таксама такое пісала, што тыпу што горш, быць здраджанай ці даведацца, што твой мужчына хацеў цябе здрадзіць, але проста ніхто не хацеў з ім спаць. О май гад. Я просто кажу. І ты одна адзіная вось лахіня такая, якая взяла яго да сябе. А у цябе, па сутнасці, нават канкурэнцыі ніякой няма, бо Ну яго так. ніхто не хоча. Блин. Літаральна такая ж сітуацыя. Гэта вельмі добрае пытанне, насамрэч. Ну, што тычыцца канкрэтна мужчын, я не ведаю, таму што ў мяне іх не было і не даведаюся, уласна, але ну, як бы не ведаю. Блин, ну, типу, это просто абодва пачуцця такія, типу, ведаеш, даволі... Ну, не, все ж таки, калі табе здрадзяць, это, ну, горш. Ну, это однозначно, типу, это одно из найгоршых, што ў прынцыпе можна здарыцца. Але, ну так, ведаць пра тое, што вы як бы ўжо адкрылі стасункі і ўжо ўсё павінна быць там, ён хоча там кудысьці схадзіць, але проста ў яго нічога не атрымліваецца, ну, типу, be better. Так, я б реально, я б задумалася, боже, а што гэта за мужик такі, Ну, якога нават ніхто не хоча, толькі я. Так, што з ім не так? это вельмі падазрона. Так. Вельмі падазрона. Ну, просто... Ну, сапраўды, я не ведаю. Ну, напэўна, гэта таксама яшчэ, ведаеш, як бы, зноў ж такі, патрыярхат працуе на гэта, ну, таму што жанчын, асабліва, калі яна там упісваецца ў нейкія стандарты, ну, тыпу, яе заўсёды будуць хацець. І улічваючы тое, што гэта больш усё ж такі такія больш стасункі фізычныя, то там, як бы, ведаеш, там і размоваў, напэўна, не шмат. То бок там няма ніякой эмацыйнай суперпрывязкі, можа, яны там увогуле адзін аднаму, як людзі, там і не вельмі нават падабаюцца, але проста ёсць нейкая фізычная прываблівасць, скажам. То бок, ну... Я думаю, што гэты хлопец павінен быў бы сябе спрабаваць у гей-кам'юніці. Там заходзіш у аплікацыю і проста табе адразу дасылаюць фоткі свайго члена, прапануюць ці да цябе, ці да мяне. Ну, мне здаецца, дарэчы, там яны больш нейкія ветлівыя ў гэтым плане. О, не. Не? Не? Ну, ладно. У мяне некаторыя знаёмыя геі, але, ну, вось, яны хочуць стасункаў, яны шукаюць стасункаў, і яны проста такія, блядь, гэта проста немагчыма. Типу, ва ўсіх гэтых аплікацыях знайсці кагосьці адэкватнага, там, вось, ну, там проста трэш. Не, ну, вось пра тое, што там, ну, вось на Grindr у асноўным, тое, што там усе проста хочуць, типу,
гэта Мгм. тыпу я ведаю. Так. Вось, таму што у меня таксама ёсць тыпу сябар гей, і кожны раз, калі мы з ім бачыліся, гэта тыпу не часта, Мгм. тому што ну, заўсёды па ўсяму свету там Мгм. шастаецца, ну вядома. То ён, калі мы сустракаліся, у мяне столькі гісторый расказваў просто, і кожны раз это быў ну просто там ну ебейшая гісторыя на ебейшай гісторыі. І тыпу іх рэальна просто супер шмат, але вось менавіта знайсці кагосьці на ўжо нейкія сталыя такія зносіны, Мгм. то это рэальна супер складана. Ну, гэта складана, так. Таму я кажу, што вось для адкрытых стасункаў такіх, то можна было зайти просто на Grindr. Гріндер. І сабе гэта, і спаць з кім хочаш. Ну, не маце ў Ну. цябе шчасця сярод жанчын. Ну, пашукай сярод мужчын, блін. У чым праблема? Ну, Вось, у першай гісторыі хлопец весяліўся. да. Ну, не аднымі жанчынамі свет поўны, правільна? Ну, Ну, так. столькі 8 мільярдаў людзей. Ну, неўжо ну нельга знайсці? Ну, я не ведаю, ну, Facebook-групу хоць якую адкрый, паглядзі там, я не ведаю, па зацікаўленасцях штосьці. Ну, схадзі на танцы, я не ведаю. На ляпенне з гліны. Я думаю, там акурат цяжкавата можа быць, знайсці секс Ну, на адну ну, ноч. на адну ноч, можа, не, але, ну, тыпу, калі, ведаеш, не проста на адну ноч, а там, прынамсі, нейкія, ведаеш, friends with benefits, можа быць. Maybe. Maybe. Ну, людзі, ну, трэба сацыялізавацца, трэба кудысьці хадзіць, трэба штосьці рабіць, 21 знаёміцца. Ну, канешне, столькі магчымасцяў, столькі тэхналогій. А вы Ну, я сябе разум- абмяжоўваеце. Ну, я разумею, што палова варобушкі сацыяфобушкі, але, ну, часам трэба. Мы ўсё ж такі сацыяльныя істоты. Нам патрэбная кам'юніці, нам патрэбная нейкая прыналежнасць. Так што трэба. Так. Так. Ну і бачце, хлопцы, не прапануйце сваім дзяўчатам адкрытыя стасункі. Таму што, хутчэй за ўсё, у гэтых адкрытых стасунках Вы акажецеся лохам. так. І то якім. І то, якім лохам. Реально. Калі хочаце пачаць вось гэты хлопец, тыпу, ён хацеў проста паглядзець, у яго атрымаецца з Ну, нейкай там жанчынай з працы. Бля, у чым праблемы расстацца і спрабаваць і паглядзець, ці атрымаецца ў цябе з іншай жанчынай? У чым праблема? Ну, тыпу, і нахуй сесці і рыбку з'есці, як кажуць. Ну. Такога не бывае. Усё, давайце ўжо дарастаць, ужо дарослае жыццё, рэальнасць, трошкі вяртаемся. Так не можа быць. да. Так не можа быць. Так што... Атрымаецца, што і там не прысядзеце, і там не з'ядзіце. Мгм. Ну, фактычне. Мгм. Ну, таму што не дарма кажуць, за 2 трусамі пагоніцеся, а ніводнага не здагоніце. Ну, то всё. Трэба штосьці выбіраць адное. Ну, пры тым, што тым больш, ім там колькі? Па 37, па Мгм. 38 гадоў? Мгм. Ну, тыпу, куды ўжо вось гэтае рвенне, тыпу, ой, там з малодзенькай штосьці. Ой, я табе скажу, што, дарэчы, вельмі шмат людзей, якія ўжо там, ну, у старэйшым узросце, наадварот, вось, знаходзяць сябе вось у кам'юніці такіх, напрыклад, свінгерскіх нейкіх і ўсё Ну, такое. Так то свінгерскія кам'юніці, туды ўжо людзі прыходзяць з мэтай, разумееш? Гэта не тое, што ён Ну на так, працы проста, тыпу, з каляжанкай такі, тыпу, ну, І каліжанка такая, дзед. да, і каляжанка такая, дзед, стоп. Ну, то бок... Ну, это кринж. Это кринж. Бля, мне розніца з зімі 7 гадоў, і я такая, дзед. Дзед, стоп. Не, ну, 7 гадоў это немало. Абсолютно згодная. 37 гадоў, дзед. А я яшчэ маладая. Атлетак. Ти, тварь кончена, який я дід. У мене внуки свої є. То я туди хто, блін? Дитяток у дитячому подлеток. садочку. І ти подлеток. Все, в чому проблема? Я розумію, що у нас з тобою розниця кольки. Так само 7 гадоў. Я не ведаю, як вона Скільки розниця. тобі гадоў? Ты мне розницу просто... 7? Так, мне 30 в гэтым годзе.
Не, ну 6, тому що ў гэтым годзе мне будзе больш. Мне будзе 24 ў А. гэтым годзе. Ну так. Ну 6, але Ну 6 гэта маленьких 7. ну, ну так, ну але мы ж не ебемся. І не ходзім на спатканне, так што І то правда, і то правда. ну, типу, это зусім рознае. Ну, слухай, у меня ёсць сяброўкі, якім 40, так што ну і типу, гэта не проста, што типу калежанкі нейкая, реально прям сяброўкі. Так што Ну я тобі скажу, што я жанчын, якім 40, успрымаю ўсё роўна Як 30. маладзейшымі, так, маладзейшымі, чым мужикоў, якім 37. ну, Я не ведаю, як гэта працуе ў маёй галаве, але думаць проста... ну тому што яны больш імкнуцца быць маладзейшымі. Ну, А так, 37 мужыкі, сацыялізацыя яны ўжо рашае больш, вельмі. ведаеш, ужо ў паміральную яму збіраюцца, яны ўжо ўсё. Так, вельмі рашае сацыялізацыя. Я вось, напрыклад, зато я калі пазнаёмілася з амерыканцам, якому там сам 35-37 было, я прямо капец як адчула розніцу паміж ім і, напрыклад, хлопцамі, якіх я ведаю, там беларусамі, якім 35-37, я прямо такая капец. Просто вось я там з амерыканцамі размаўляю, і мне такое адчуванне, што вось, ну, яны мае аднагодкі, прямо адзін вайб. А з беларусамі то я такая просто... Дзед. Давай. Ужо, ну... На пенсію, давай. Так. Ну, вядома, не ўсе, але вельмі часта такое, што вось адчуваецца ўсё ж такі гэты разрыў пакаленняў, так скажам, я не ведаю. Вось. Ну, гэта, бачыш, гэта ментальнасць розная, тому што... Ну так. Ну это таксама цікава, таму што насамрэч у Амерыцы вось усе, што мераюцца вось гэтымі пакаленнямі, тыпу мілялы, там зумеры, хуюмеры, альфы, беты, блядь, воўкі, я не ведаю, хто там. Ауф. Ауф, да, 6-7. Што заўгодна. Яны, тыпу, гэта ж усё больш якраз па амерыканскіх мерках, таму што да нашых шырот усе, напрыклад, тыя ж самыя тэхналогіі, па якіх звычайна вымяраецца вось гэтае пакаленне, тыпу, то яны дайшлі ж, тыпу, пазней. І яны, наадварот, павінны ўжо быць, ведаеш, тыпу, наперадзе, яны павінны ўжо, тыпу, адысці туды, а мы яшчэ толькі тут, тыпу, ведаеш, мы толькі збіралі, як бы, вось гэтыя плады ўсяго таго, што там адбывалася. Так што, ну, не ведаю нават. Ну, але там, напэўна, так, проста больш нейкая сацыялізацыя ў плане, што ты там да 30 яшчэ падлетак, тыпу, там яшчэ коледж, тусіш, туды-сюды. Так, а нашыя ў 30 гадоў ўжо другі раз замуж павыходзілі, ўжо трэцяе дзіцё, і ён такі, ну так, іпотэка трэцяя, першыя 2 не выплаціў. Ну, напэўна, дарэчы. Ну, у нас сапраўды, тыпу, усе гоняцца за тым, каб маладым, тыпу, ўсё паспець, тыпу, вось, напрыклад, я нават, ну, у нас увогуле, у нас нават школу скончуюць, тыпу, 16-17 гадоў. Паўсюль, тыпу, 12 класаў скончваюць мінімум у 18 гадоў, і ўжо потым там ідуць кудысьці. Я у 19 скончыла ўжо універ. Тыпу, у мяне была абарона дыплому, мне яшчэ фактычна было 19. Капец. Так. Я, тыпу, ну, праз пару дзён мне там уже 20 споўнілася, але сам факт. Таму што я на першым курсе памятаю, што у мяне былі аднагрупнікі, там палякі, і якім быў, тыпу, 20-21 год. І я такая сяджу 17. Толькі што споўнілася. І я такая, hello. А купіце мне піва ў Лідлі? Ну, таму што нас каля інтэрнату там заўсёды, тыпу, правяралі, таму што, ну, ведалі, тыпу, што там паўно дзіцёнкаў. Вось, яны рэальна прям заўсёды правяралі, так што... Ну, Амерыцы, блин, ну, іх нават піць можна з 21. Ну, тыпу, яны нікуды не спяшаюцца. Мы ў 21 год уже перастаем піць. Ну, вось я сапраўды, я ў 21 год такая, тыпу, ой, не, всё, пацаны, я завязваю з гэтым. Всё, enough is enough. Мы вось у 16, 17, 18, мы уже там напіліся, нагуляліся, всё, можна ўжо і бізнес адкрываць. Дзяцей народжаць, іпатэку браць, гэта ўсё. Дакладна. Не, ну, сапраўды, дарэчы, шмат знаёмых у мяне такі ўжо там, ведаеш, з дзецьмі, там, з планамі на будучыню. Я такая, вау, дзе-то вы ў стабільным свеце жывеце. Я маўчу пра сябе, ты прыкінь, у мяне знаёмыя, якім таксама па 30. Ну, Там, так. ого-го, у некаторых уже, блин, по 3 дзіцёнка ёсць. І я такая,
Ну, уже можно ў гэтым годзе, ў прынцыпе, ў універсітэт пайсці. Ну, напэўна, можна. Я реально, дарэчы, пра гэта задумваюся, тому што я разумею, што Рэальна? нарэшце так, Ого. так. Па-першае, тыпу, я проста больш-менш зразумела, чаго я хачу, Мгм. што мне больш-менш падабаецца. Вось. Па-другое, мазгі больш уже сталі на месцы. Ну так. Ведаеш, я калі пайшла ў першы раз в універсітэт, які я кінула, па ітогу, мне ўвогуле не хацелася вучыцца. М. Я такая: "Юху, тусі, я толькі пераехала ў Польшу, Вось. Плюс мне хацелася больш працаваць, каб зарабляць грошы, Ну каб, так. ведаеш, ну, тыпу, быць дарослай, трошкі адрывацца ад сям'і. Я такую: Мгм. "Всё, я жыву адна, тыпу, трэба зарабляць грошы". А цяпер я пачула ўжо больш-менш нейкую стабільнасць, прысела і такая: ось ця, у прынцыпе, можна. Я гатовая вучыцца, таму што я разумею, што я хачу вучыць, і таму Мгм. мне будзе прасцей, як бы, Мгм. бо ў мяне ёсць мэта і Ну так. разуменне, для чаго я гэта раблю. Ну так. Ось. Не, насамрэч жа ты нашмат больш адэкватней з такім падыходам ісці ва ўнівер, таму што Ну. рэальна, калі ты ідзеш туды ў 17, у 18, і тое, гэты ўнівер, гэтую спецыяльнасць я выбраў, мне яшчэ ўвогуле 15 гадоў было. Мгм. Ну, тыпу, што ў галаве можа быць? Ну, тыпу, тое, што бацькі сказалі, тыпу, бяспечная нейкая опцыя, вось туды і ідзеш. Так. Ну, тыпу, і ўсё. На кого ты вучылася? На менеджера. Прыкалдес. Ну, вось і хто я? Стоп, а ты ж нядаўна таксама скончыла ўнівер? М? Ты ж нядаўна таксама скончыла ўнівер. Ну як, 3 гады таму. 4 будзе. А што ты скончыла, калі мы ўжо пазнаёміліся? Я помню цябе з дыпломам, хіба, мне здаецца. Ну, мы ў 22-м і пазнаёміліся. І ты тады скончыла, так? Так. Так 22-й быў ужо амаль 4 гады таму. Прикол. Трэш. Скажыце. Трэш. Мгм. Просто бярэш і трэш. Ну так. Шок. Давай сваю Фіналачка. Апошняя гісторыя. Гісторыя number 1, 2, 3. Фір. Фір. Поліглоткі. На, я можа ў гэтым годзе, дарэчы, нарэшце возьмуся за нямецкую. Again, я нічога не абяцаю, але maybe. Добра. Я жыву ў адной кватэры з іншай жанчынай ужо каля 3 месяцаў. Мы не былі добра знаёмыя да таго, як засяліліся разам, але ў нас быў агульны знаёмы. Яна сама запрасіла мяне заехаць, бо яе папярэдняя суседка з'язджала, а я на той момант якраз шукала жыллё, і гэта было вельмі складана і цяжка. Я пераглядзела шмат пакояў, але яны былі занадта дарагія або проста не падыходзілі. Калі яна прапанавала гэты варыянт, я паглядзела кватэру і даволі хутка пагадзілася. Спачатку яна была вельмі мілая, і, шчыра кажучы, я адчувала ўдзячнасць, бо яна дапамагла мне ў цяжкі момант. Праз гэта я ігнаравала шмат дробных рэчаў. Першая памылка. Яна магла заходзіць у мой пакой без дазволу, класціся на мой ложак. Хадзіць па кватэры басанож і потым з тымі ж нагамі сядаць зноў на мой ложак. Яна таксама ела мае смаколікі і карысталася маімі рэчамі. Пару разоў я спрабавала сказаць пра гэта мякка, жартам. Напрыклад, што мне цяжка спаць, калі нехта сядзіць на маім ложку, але яна проста асмейвалася і працягвала рабіць тое ж самае. Girl. З часам гэта пачало мяне ўсё больш раздражняць. Я не хацела сварыцца, таму пазбягала рэзкіх размоваў. Але я пачала замыкаць свой пакой кожны раз, калі я выходзіла з кватэры. Яна нічога не сказала з гэтай нагоды, але калі я вярталася, у мяне часта ўзнікала моцнае адчуванне, што хтосьці быў у маім пакоі. Урэшце я наўпрост спытала яе, ці ёсць у яе ключ ад маіх дзвярэй. Яна адразу заняла абаронную пазіцыю, сказала, што я параноік і ўсё прыдумляю, таму я больш не настойвала. Праз некалькі тыдняў, калі я пайшла гуляць з сябрамі, я папрасіла свайго знаёмага, ён якраз займаецца такімі работамі, памяняць замок на дзвярах маёй спальні. Я проста хацела адчуваць сябе ў бяспецы і ў сваёй уласнай прасторы. Праз некалькі дзён, калі я была на працы, яна пачала дасылаць мне злыя паведамленні, сцвярджаючы, што я памяняла замок без яе дазволу, што я яе не паважаю і што супрацоўнікі будынка, нібыта, распыталі яе пра гэта. Сука, нервуе, блядь!
Калі я вярнулася дадому, яна адразу пачала крычаць, сказала, што ёй не варта было дазваляць мне заязджаць і што я не мела ніякого права нешта мяняць. Я спакойна сказала ёй, што гэта мой пакой, і я памяняла замок, бо не адчувала сябе ў бяспецы. Тады яна заявіла, што размаўляла з кіраўніцтвам і што я павінная з'ехаць. Мне гэта здалося падазроным, таму на наступны дзень я сама пайшла ў адміністрацыю будынка. Супрацоўнікі сказалі мне, што на яе ўжо былі скаргі ад папярэдніх суседзяў, у тым ліку зацкаванне і крадзеж. Угу. Яны таксама пацвердзілі, што я мела права памяняць замок у сваім прыватным пакоі і што не парушыла ніякіх правілаў. Пасля гэтага я афіцыйна падала скаргу на яе. Ужо на наступны дзень ёй было вынесена афіцыйнае папярэджанне. З таго часу яна амаль не размаўляе са мной напрамую, але атмасфера ў кватэры вельмі напружаная. Тым не менш, гэта месца ідэальна падходзіць мне па цане і лакалізацыі, і нягледзячы на напружанне, цяпер я адчуваю сябе больш у бяспецы і спакоі, бо мае межы абароненыя. Ці я гаўнюшка за тое, што падала скаргу? Было 3 пытання. Да. Было 3 пытання. Я ўжо таксама гісторыю забыла. Пра суседку, значыць, ці яна гаўнючка, што пайшла, напісала скаргу. Скаргу. Не, тое, што яна змяніла замкі, то ўвогуле абсалютна яе права, тыпу, ну, мне здаецца, кожны на яе месца так зрабіў. Тыпу, рэальна, калі б хтосьці, хоць хтосьці, прыходзіў увесь час, ляжаў на маім ложку без прычыны, пры тым, што, ну, у яе ж дакладна ёсць свой. Нахера ты прыходзіш? Ну, просто, што? Ну, няўжо не хапае месца ў хаце? Ну, і тым больш яшчэ і з бруднымі нагамі туды лезці. Ўсё, у мяне было псіхічнае парушэнне. Яшчэ і з этой самай, не дай бажэ, гэта была яшчэ гэтая амерыканская мода у абутку па хаце хадзіць. Я ў фільмах такое бачу, мне аж дрэнна робіцца. Мне таксама аж дрэнна робіцца, як яны ў абутку лезаць у ложак, блядь, як? Як? Ты ж там спіш у піжамцы чыстенькі, what the fuck? Куды? Ну, это поўны трэш, канешне. Пра суседзяў, мне таксама это, здаецца, это бясконцая проста тэма у нейкіх трэшовых суседзяў. Ну, тут гэта сапраўды такое... Ну, не скажу, што это нейкі прям аж трэш, але гэта, ну, супер непрыемная сітуацыя. Мне здаецца, ну, сапраўды, дарэчы, вельмі добра, вось хацела адзначыць, што вельмі добра, што жанчына, якая, ну, я так разумею, што жанчына, якая напісала гэтую гісторыю, яна не паслухала сваю суседку, што там падала на яе таку скаргу і ўсё такое, што там нейкае папярэджанне, будынак вынес, а сама пайшла ў адміністрацыю і сама пайшла праверыла. Гэта вельмі мудра. Так што, калі у вас такія вось людзі, якія відавочна з нейкім прыбабахам намагаюцца вас спужаць, ідзіце самі лепш правярайце інфармацыю, таму што рэальна вам жа будзе бяспечней. Таму што... Гэта праўда. Я скардзілася неяк на сваіх суседзяў, бо яны кожную ноч, амаль што яны рабілі нейкія імпрэзы. Так, гэта была нейкая такая, як кажуць палякі, паталагічная радзіна. Маладая, ну, пара проста, гэта быў нейкі проста кашмар. І апроч гэтага, у іх яшчэ у мяне было адчуванне, што яны быццам бы, блядь, у сценку проста прымацавалі будзільнік, тэлефон з будзільнікам, які включаўся кожную ноч, дзесь там о 4 гадзіне раніцы, штось такое. Проста вось айфонаўскі гэты будзільнік. І яны яго не выключалі. Я не ведаю, якім цудам яны спалі спакойна сабе далей, калі я гэта чула ў суседняй кватэры. Гэта быў нейкі кашмар. Вось, і я на них неяк... Я прыйшла, я тады працавала ў казіно і позна вярнулася дадому. Вось, намагалася заснуць, але не магла проста тое, што яны там сусілі. Я ў выніку падышла да іх, папрасіла, каб яны былі цішэй. Вось, і ён мне такі... Гэты хлопец спачатку такі окей, а потым ты разварочваецца ўжо, каб ісці, але вяртаецца і такі, а ў прынцыпе ты ж не спіш, хулі ты тут выёпаешся, што за праблема?
Как бы, и я такая: "Я не сплю, потому что я не могу, я Ну, чел". реально. Вось. І у выніку я тады паскардзілася, ўладальніку як бы гэтага будынку, Ну, правильно. і ён іх потым выселіў. Ну и слава богу. Не, аж ты повинна была во сне прийти, блядь, и что? Так. Типа лунатить, а від, что Я не они ведаю, чакали? гэта было нейкае абсолютно дебільнае пытанне. Я просто я стаяла такая: "Чел?" Ну, типу, не приходзіла раней, тому што не хацела спаць ісці, захацела Мгм. пайсці спаць. Ну, і тое, нават не тое, што я не хацела спаць ісці. Мяне дома Ну нават не так, было, я была на працы. Тады вось ну прыйшла так. дадому, там сабралася, тое, сёе, пятае, дзесятае, збіраюся спаць ісці і не магу. Ну, Ну, вось. жесть. Так. Ну, А это яшчэ неяк трындец. жыла, гэта была моя першая кватэра ў Польшчы, калі я тут прыехала вось у 2016 не, это 2017 год. Я тады М. пераехала з гэтага з інтэрната на кватэру, здымала пакой і жыла з беларусам і з палякам. Мгм. І гэты паляк быў ультра дзіўны чэл, просто капец. У Мгм. яго, тыпу, у яго ўвогуле не было ніякіх рэчай. Тыпу там, ну, карацей, вельмі дзіўны чэл. І ў адзін цудоўны дзень, да мяне прыехала на некалькі дзён, переехала спаць знаёмая дзяўчына з працы, Мгм. бо я не помню, што там дакладна было з яе кватэрай, але вось яна мусіла з'ехаць тэрмінова. Мгм. І я ёй вырашыла дапамагчы. І яна, карацей, гэта проста вось не тое месца, не той час, як кажуць. Я калі да Мгм. мяне вось прыехала, гэтаму паляку штосьці ад'ебала, як кажуць. І ён ноччу Мгм. просто сваліў, тыпу, з кватэры. Ён Мгм. вырашыў не плаціць за кватэру, і ён просто зваліў. Але спіздзіў яшчэ манітор гэтай дзяўчыны, якая ў мяне ночла. Идиот тюрьмы, блядь. Все. Бо яна, ну, тыпу, частку рэчай яна пакінула ў калідоры, бо не было Ага, месца, ну каб у так. маім пакоі ўсё захаваць. Обалдеть. Так. Ну, і нічога зрабіць Жесть. было немагчыма, тому што, ну, гэта былі тыя часы, як бы, калі вельмі мала людзей здавалі жытло з дагаворам. М, Вось. Окей. Так. Обалдеть. Я уже думала, ведаеш, що ён быў нейкі а-ля монах, ведаеш, що ў яго ніякіх, як гэта называецца, earthly possessions, Мгм. ну, типу, що яго ніякіх рэчаў няма, ён духоўны чалавек, Не. ён просто лётае па свету на бізоне. Не, у яго Але было шмат травы. Вось А, што ну, я могла. ну вось вам і адказ на ўсе Так. пытанні. І, ў прынцыпе, больш нічога. Я просто ведаю, що я уяўляю, божачкі, уяўляю яго з такім пакетам. Типу, ведаеш, як на відосах у Snoop Dogga, там, дзе типу I Ага. smoke weed every day. Ага. Ну, вось, Так. напэў- Так гэта прыкладна і было. У адной руцэ гэты пакет з травой, а ў другой манітор. Манітор. Ну, мне было вельмі няёмка, таму што, ну, як бы ж гэта ў хаце ў маёй, а з іншага боку, ну, што Ну я могу так. зрабіць? Ну, як бы ты сама пагадзілася тут жыць, як бы. Ну, типу, так, але тут все роўна крадзеш. Ну так, крадзеш, але я маю на ўвазе, што як бы, ну, маёй віны ў гэтым А, няма. ну, Як бы, таму я тваёй такая: так. "Сорам, пака". Ну, тваёй віны так, у гэтым Так, няма, як бы тому що, прыкрая ну, сітуацыя, але, ну, ну, хто ж ведаў, як гэты ёсць. чалавек такі прыдурачны. Не, ну тое, што прыдурачны мы ведалі, але тое, што ён здольны на такое, то гэта ўжо штосьці новае. Ну так. Ой, да, ну у мяне з суседзямі, ну я тыпу жыла ў асноўным у інтэрнаце і жыла як бы з дзяўчынай, мы здымалі кватэру. Вось, але з ёй тыпу было ўсё добра. Гэта тыпу моя блізкая сяброўка да цяпер. Але ёсць нюанс. Таму што з намі таксама жыла яшчэ іншая дзяўчынка. І, значыць, мы жылі ўсе разам у інтэрнаце, у адным блоку. Мгм. Вось, але, ну ладно, неважна, карацей. Мы жылі ў інтэрнаце ў адным блоку, а ў інтэрнаце, ну, тыпу, гэта ж рандомныя людзі. Цябе падсяляюць проста як бы вось вас 6, Мгм. жывіце разам фактычна. Таму што ў нас быў інтэрнат такого фармату, як кватэра. Мгм. То бок у нас як бы 3 пакоі па 2 чалавекі, агульная кухня, прыбіральня і там 2 душавыя. Прикольно. Ну Так. так, Гэта дзе тут? У Варшаве? так, у Варшаве, на Бімова.
У якім ти університеті вучилася? Казмінський, але це не університетський. А, Это, типу, просто академік, типу, городський. І, прикол. да. Ну, то бок там, по ідеї, можна жити навіть, коли ти не студент. Ось. Але Круто. просто яны прыярытызуюць студэнтаў, таму просто Мгм. наўрад ці табе месца дастанецца. Ось, але сам інтэрнат, ну, типу, добры, нармальны. То бок там не было ніякого лухарі, але, ну, і для умовы для жыцця там былі норм. Мгм. Вось. Ну і мы, типу, жылі там дружна, спакойна, ўсё было нармальна. Вось гэтая дзяўчына, якая жыла з намі трэцяй, яна жыла з намі са мной у пакоі. Ось. Ну, типу, яна была такая дзіўная трошкі. Ну, як, я не хочу сказаць, што дзіўная, просто што мы з ёй былі вельмі розныя людзі. Ось прям кардынальна розныя. І яна яшчэ зусім з іншай культуры, так што, ну, типу, мы шмат у чым не перасякаліся. Мгм. Ось, хаця, ну, як не перасякаліся? Я насамрэч нават не ведаю, таму што мы з ёй амаль не размаўлялі Мгм. ніколі. Ну, типу, у нас не было такога, што мы прям, типу, ведаеш, сядаем і вось там па душам размаўляем. Ну, типу, ніводнага разу. Ну, адзін раз яна напілася, Мгм. рыгала ў пакоі і расказвала: «Блин, Настюх, ты такая класная, я тебе не разумела, а цяпер я тебе разумею, ты такая класная». Наступны дзень просто: «Я не ведаю эту жанчыну». Ну, карацей, сітуацыя наступная, што вось мы жылі вось у інтэрнаце, потым пачалася, калі вайна паўнамаштабная ва ўкраіне, то прыехаў стрэечны брат адной з дзяўчынак, ось якая моя сяброўка, Мгм. прыехаў, і нам трэба было яго засяліць у інтэрнат. Ну, карацей, мы засялілі, не без прыколаў, але засялілі. І ён часам тусіў у нас. І вось у яго з гэтай суседкай, з майго пакоя, пачаліся нейкія шуры-муры. Мгм. Мгм. І, значыць, маці вось гэтага хлопца і маёй сяброўкі, таму што яны сёстры, ось, яны ім кажуць, типу, ну, ўсё, здымайце, типу, кватэру, хары жыць у інтэрнаце. І яны знайшлі, типу, кватэру прыкольную на новым свяце, прям, типу, на самой гэтай вуліцы, ось, з высокімі столямі, там, Мгм. вялікі метраж, всё класна. Ось, карацей, яны засяліліся, і тая дзяўчынка, карацей, яны там праз нейкі час щось рассварыліся, рассталіся, ён з'ебаўся, яна з'ебалася да сябе дадому, і, типу, моя сяброўка засталася ў кватэры адна. А Мгм. мне ўжо трэба было скончыць універ, высяляцца з інтэрната. Я, типу, кажу, можна я падсялюся да вас? Ось, яна такая: так, вядома. Всё, я засяляюся, яна кажа: ну, глядзі, уласнік сказаў, уласніца там, здаецца, была, у нас ёсць тыдзень, каб выехаць. Мы просто вось у каматозе Мгм. шукалі кватэру новую ў Варшаве, мы знайшлі, мы перавозілі рэчы за сябе і за гэтых дваіх, якія з'ебаліся. Ну, рэчы яны Мгм. відавочна пакінулі. Мгм. Ось, і мы пераехалі, і, значыць, потым мы жылі вось у гэтай кватэры, і была дамова такая, што я, типу, жыву там да пачатку навучальнага года, потым спірдаляю, Мгм. а яны, вось тыя двое, якія з'ебаліся, вяртаюцца туды і Мгм. будуць утраіх там жыць зноў. Ну, окей. Типу, а кантракт мы аформілі, типу, на мяне і на сяброўку, тому што толькі мы тады былі ў Варшаве. Мгм. Карацей, заплацілі каўцыю, тое, сёе, 5-10. Карацей, атрымалася так, што калі давялося высяляцца праз паўгады, кантракт быў на год, і нам трэба было знайсці кагосьці на замену. Мгм. А тая дзяўчо, яна, відавочна, не папярэдзіла. Яна просто такая: ну, я паляцела, і Мгм. паехала дадому. А потым на Эрасмус. І, типу, Мгм. ўсё, у Варшаве яе няма. Чэл таксама з'ебаўся, типу, знайшоў сабе іншую хату. Застаецца моя сяброўка з экзаменамі, з усім і з кватэрай. Трэба яе пазбавіцца. Ну, типу, і кватэра ж на мяне таксама запісаная. А яна ж тады яшчэ і па-польску не вельмі размаўляла. Блядь, карацей. Там быў такі піздзец. Карацей, сэнс у тым, што мы заплацілі па факту тонну грошай, Мгм. каб ад нас проста адчапіліся, таму што мы не змаглі знайсці сабе замену. Пры тым, што мы шукалі ўсімі магчымымі спосабамі, просто там была праблема ў тым, што вось гэтае аглушэнне Мгм. нам даваў сам уласнік.
мы не маглі там нічога рэдагаваць. Мгм. І ён цэну паставіў, ну, проста ебейшую. Мгм. Ну, тыпу, яна столькі не каштавала. Ну, і, понятно, мы нікога не знайшлі на такія грошы. Ну і што, яны знайшлі самі, а нам кажуць такія, ну, давайте грошы. Капец. Да, і што ты думаеш? Тая дзяўчо, якая з'ебалася. Ну, тыпу, з хлопцам тым, ён-то стрэечны брат сяброўкі, з Мгм. ім-то кантакт ёсць. А тая, як з'ебалася, так і ўсё. Ветрам знесла. Ні грошаў ад яе, яна нават не спытала, як там кватэра. Праз паўгады яна вяртаецца і да маёй сяброўкі такая, ну што, зноў будзем жыць разам? Ну, як бы, Трэш. ёсць такія прыкалдэсы. Ну, вось. Кошмар. Да. Карацей, засталіся мы без грошай, без ніхера. А ў яе гэтыя паўгады у мяне ляжалі яе рэчы. Мы думалі яе пашантажаваць трошкі. Я б выкинула. Щоб Ну, ты мне- бы, кстати, пораздавала бездомным. Ну, да. Поехала, тебе не треба пока. Ну, Ну. что, тут шахавальня, блин, нейкая. Алло. Ну, певно, так і треба було зробити, але ми, бачиш, занадто добродушна. Так, ну я колись так само така була, я життя навчила. Ну, коли я дорасту до твоего возраста. Почекай, я ще 6 годиків. Да, про 6 годиков буду так само сидеть, такая, значит, так, блядь. Матьоря. Да, уже все, ніяких. Ось гэтых ось, ось гэтых добродушності, ось гэта дапамагчы, штосьці. Ні, я Всё. допомагаю, тільки тим, хто Не, допомагать, заслуговує ну, на тем, это. хто заслуговує, да. Это у меня недавно на праці була ситуація, ну, я зовсім не по темі, але это ось про те, як змінилося, типу, моє ставлення до життя, так скажем, до усього з узростом. Я раніше, люди просто мене бесять. Секунду, хочеш прикол ще? Це дівчо тепер працює там же, де я. І ми в офісі періодично бачимося, і вона не вітається со мною. Бля, чесно. Так. Ось, і я раніше, коли, ну, типу, ось я в гастрономії працюю вже кольки, я мать 10 років. І я раніше Молодець. завсёди, типу, які б клієнти не були, то я намагалася, типу, просто, ну, типу, усміхатися і ніяк, ну, закладіть, типу, Мгм. злазить, ось усе. Ось така ось я була. Угу. Тепер просто недавно, наприклад, ніяка жінка підходить, робить заказ і просто починає мені, як кажуть, заврацать дупе. Угу. І я їй раз нечто відказала, а вона далі Угу. меня заебывает. Я просто стою на их лежу и кажу, я вас больше не хочу обслуговывать, все, до видания. И разворачиваюсь и начинаю обслуговывать іншого человека. Ніфіга себе. Так, я просто, ну, все, типу, короткая розмова. До Ну, побачення. отрастила ось цей нерв. Так, Толстую скуру набрала. так. Ну, слухай, ну а як яшчэ людзі навучацца не выёбвацца? Ну, это правда. Так, ну, мне так само пощастило з тим, що у нас просто наша менеджерка, ну, Кінга, і вона завсёди стоїть за нас, типу. Там, ти що, я коли у нас стоїть у самому клубі ось для Айкоса курилка, ось, але звичайно сигарети там не можна курити. І був некий концерт, і туди некілька разів люди заходили з гэтымі сигаретами, а я акурат працювала на додатковому барі, який поставили каля уваходу на гэтую курилку. І я увесь час бігала туди і просто бачите табличку! Бачите? Там, ну, написано, блядь, перед носом заходиш, є ще одна табличка висить. Ну, треба реально бути дебілом, каб не зрозуміти. Ось. Ну, І треба бути не дебілом, треба просто ігнорувати. Ну так, і я залетаю. Спочатку у мене мужик спитався, чи можна там курити. Я кажу, що не можна. І я бачу, що він все одно пішов туди. І він достає сигарети. Класно. Я думаю, що це фігня. У мене вже все. А тоді концерт був такий, що прямо було вельми шмат людей, яких вкурваючих. Там я вже початок концерту, а я вже просто хочу кого-нибудь долбануть. Ось. І я залітаю, і я йому показую знову на табличку, я кажу, ти адекватний ввогулі, якби, алло. І за його уступається його сябровка нейка. І вона починає зі мною сперечатися. І я кажу, дорогая моя, ти хочеш сюди вийти? Кажу, я з тобою не буду зараз сперечатися. І вона, ну давай. Ну я просто вийшла, давай дзвоніть до Кінги. Кажу, ну, типу, треба охорону сюди, бо я, кажу, я зараз не витримую. Але ця жінка все ж таки звалила. Ось. Вона так само, звичайно, утекла. цигарети там курила, ні? Ні, яны ще не поспели, типу, яны вось тільки доставали. Ось.
І яна, калі побачила, што я ўсё ж такі камусьці тыпу тэлю, размаўляю, яна зваліла. Мгм. Потым я размаўляю з Кінгай, і яна кажа: "О, так кажа, я таксама, кажа, я ўжо заебалася з імі сёння размаўляць. Я заходжу і просто кажу: я зараз возьму тебе за шкірку і сама адсюль выкіну". Калі ў цябе такая менеджерка, Ну табе так, не страшна стаяць за сябе, таму што Ну і яна будзе так. таксама стаяць за сябе. ну это У нас правда. калісьці А ну, ведаючы Кінгу, яна рэальна возьме за Так. шкірку. я не помню, што гэта была за сітуацыя, але таксама нейкая жанчына бармена абражала ці што, ну штосьці было не так. Кінга перапрыгнула праз барную стойку, каб яе злавіць і каб яе вывела ахрона. Вау! Так. То есть Там гэта жанчына моц. так. Таму я просто такая: з такой менеджеркай я магу за сябе пастаяць. Меня не Ну да. страшно. Всё. На шчасце у нас няма быць гэтай палітыкі. Кліент несёт декларацыю. Мгм. Не, калі кліент казёл, Ну не. так. Всё, да пабачэння. Ну это вельмі правільна, дарэчы. Так. Это вельмі добра. Ну, тыпу, асабліва ў клубах, таму што якраз такі там людзі вельмі любяць там напівацца і рабіць усё ж, ну, тыпу, адчуваць сябе такімі, што ім усё дазволена, а, ну, ніхрена. Ну, так што трэба трымаць такіх, што называецца, у гэтых самых, як Так. гэта называецца? Не Так. шыхты, боже, я забыла. Як называецца, куды коні запрагаюць? Я не памятаю, ладно, неважно. У песні нейкай ёсць, я забыла. Всё, вырашце. Запупце ўсё, што я сказала. Не ведаю. Ну што, вось такія вось гісторыйкі мы вам расказалі. Ну, вось такое шоу у нас Паказалі. атрымалася амаль праз год пасля запісу папярэдняго. Спадзяёмся, што вам усё яшчэ было цікава і будзеце нас глядзець далей. Так, спадзяюся, мы не страцілі запал і гэты удар, што мы ўсё яшчэ харызматычныя, ўсё яшчэ класныя і ўсё яшчэ можам утрымаць вашу ўвагу. Вось. Так што, Дакладна. калі ласка, падтрымлівайце нас, каб гэтыя выпускі цудоўныя працягвалі выходзіць. Пішыце каментары. Так, пішыце каментары, рэпосце, расказвайце пра нас сваім сябрам, сваім родзічам, бабуле, сабаке, калегам, усім абсалютна расказвайце пра наш падкаст, таму што чым больш нас будзе глядзець, тым больш будзе пашырацца беларускамоўны файны контент. А ад гэтага адныя плюсы. Дакладна. Блін, трэба паглядзець. У мяне на гэтым тэлефоне няма Ютуба, каб зайсці. Зайдзі на Ютуб, на наш канал і паглядзі, колькі там было праглядаў. Або паглядзі, колькі ў нас было падпіснікаў. Зараз, пачакайце. Вы падпісаны сюды, сюды. Не ведаю. А у меня, дарэчы, у падпісках павінна быць. Не поняла. О, не Штосьці падпісаная на нас. Штосьці Google не Маса. падпісаная, ўсё правільна. Ладно. Вы Так, падпісаныя. колькі ў нас? 329 329 падписчиков. падпісальнікаў і 982 і 529 прагляды. Фіксуем. Всё. Давайте зробім, напрыклад, так, што калі пасля гэтага выпуска на нас падпішацца, я не падлічу, 179? Крыце, калі будзе 500 чалавек на нас падпісана, Так. то мы у наступным выпуску зладзім якую-небудзь разыгранку для вас. О, супер файна. Давай. Як бачыце, мы тут убраныя ў розныя беларускі мерч. У мяне тут Так. каліноўскі, у Тут нас Шучыншчына, беларускі край, тут яшчэ Бранзалетікі. Так, так што бачыце, у нас бы шмат сувязяў. Мы Шмат можам всяго. што-небудзь разыграць. Для вас. Так што падпісвайцеся. І калі вас будзе 500 да наступнага выпуску, то мы зладзім разыгранку. Абавязкова. Так што ўсё ў вашых руках, шаноўныя. Дакладна. Всё. Да наступных сустрэч. З вами былі Сандра Наста у шоу «Суды-перасуды». Да і пабачэння. кафе Мішель. І кафе Мішель. Всё. Дякую, пока! Да пабачэння!